Тетя, салют, сябры. Доброго ранку, сябры. Ой, Кася, что это у тебя с голосом? Я собираюсь стать диктором телебачення. Вось и тренируюся. Ух ты, и я хочу. Зараз. Лепі за Касю нікого бить не може. Я готовий. Будем виступати по черзі. Цур, я першая. 3, 2, 1. Запис. У ефіри новини добра ранка. Ну як? Видатно. Сьогодні раніцею у нашому дворі розігралася драма. Лесик узліз на плот і хотів пройтися по їм. Откуль я навідаю? Нікого ж побач не було. А Леса слізнув, звалився і набив великий гузак. Ах ти так! Видаєш мої секрети? Ну так у мене так само новина єсть. Про тебе, подсунься. Шановні телеглядачі, надзвичайне здарення відбулося сьогодні у Добраранку. Кася взяла сукенки нашої Анечки, почала їх примірати і 3 години крутилася перед люстерком. Привітання, привітання. А я думаю, хто ж мої сукенки чапав? Ой! Ага, попалася! Анечка, я їх ненадовго позичила і вернула. Зараз ти у мене тримаєш, я біда. Я? Ти перша почала? На що розказала, як я на плоту зліз? А що я такого сказала? Навошта? А зараз, шановні телеглядачі, ви зможете у прямому ефірі назирати сварку Касі і Лесика. Ні, не зможете. Не хочу таких теленовинов. Ми не диктори, а Ніки і я біди. І я не хочу. Треба було підрихтуватися по-справжньому і тільки тоді виходить у ефір. Пробач мені, Кася. І ти мені, Лесик. На щастя, сварка спинилася, і сябри помирилися. Молодці, а у гонор гэтага цікавы мультфільм. А мы вырашили проверить свои веды. Будем гулять у клуб знавцев. Сябры, и вы так само долучайтесь до нас. Ну что, починаем? Починаем! Увага, шановные знавцы! Первое питание гучить так. Куди ховается солнце, коли у нас надыходит ночь? Час пошел. Оно идет отпочивать. Але куди? О, может кладеться у ложек. Кася, уявляешь, який ему ложек потребен? Ну так, вялізний. Ну, что ж отказать? А як ви думаєте, сябры? О, чуєш, я так само читала про гэта у энциклопедії. Спадар ведучий, у нас ёсць адказ. Слухаю уважліва. Калі у нас надыходзіць ноч, гэта значыць, што зямля павернулася да сонца другім бокам. Нам здаецца, што сонца хаваецца за гарызонт, а насамрэч у гэты час яно асвятляе другі бок зямнога шара. Малайцы, дзяўчынкі! І вы сябры таксама! Дзякуючы вам, каманда Касі і Ані атрымлівае 1 бал. Ура! Слухайте новое питание. Коли смешать желтую и блакитную фарбы, який колір отримается? Аня, а давай зараз не будем просить подказки у глядачов. Чому это? Бо отрымливается, что мы без них не можем отказать. А мы справимся? Ха, легко, только треба добро подумать. Так, який ж колір отримається, коли змішати жовтий і блакитний? Може, рожевий? Ні, мені здається, коричневий чи синій. Час скончився. Який ваш відказ, науці? Рожевий. Ні, коричневий чи синій. І ні один відказ не підходить. Кася, Аня, гэта ж легко. Отримається зелений колір. Зараз проверим. Справді зелений. Кася, гэта за тебе мы неправильно отказали, тому що ти не захотела просить допомоги у наших глядачов. Ну так, пробачте, калі ласка. Не сумуйте, у нас нічия.
1-1. Гэта не крыўдна. А гледачы зараз змогуць і самі паказаць свае веды, бо наступнае пытанне для іх. Дзяўчынкі і хлопчыкі, дасылайце свае адказы нам па адрасах. Электронным tvbelarus3@gmail.com. Ці паштовым. Горад Мінск, вуліца Макаёмка, 9. Праграма «Дабраранак». А пераможцаў чакаюць прызы ад нас і ад часопіса «Рукзачок». Ну, задавай сваё пытанне, Лесік. Сябры, слухайце уважліва. Пытанне на кемлівасць. Колькі месяцаў года маюць 28 дзён? Гэта ж усе ведаюць. 1. А які не скажу. Чакай, Кася. Не блытай наших сяброў. Не ўсё так проста. Гэта ж пытанне на кемлівасць. Сябры, добра падумайце, перш чым адказаць, і не слухайце Касю. А зараз сюрпрыз для ўсіх. Мультфільм? Усё вы ведаеце. Ну, мы ж знаўцы. Чого ж? Вясна пачалася, а матылёў усё не відаць. Чаму? Яны чакаюць, калі пацяплее, і вось тады будуць лятаць паўсюль. А я хачу, каб матылі з'явіліся сёння ж. Ну гэта ж так прыгожа. Ведаеш, а мы можам самі ўсё арганізаваць. Я? Мы зробім матылёў. Ура! Анечка, ты будзеш дапамагаць. Добра, а што для гэтага патрэбна? Каляровая папера, ножніцы і ніткі. І ўсё. Усё, сябры. І выглядзіце уважліва, каб потым паўтарыць. Перш за ўсё, трэба ўзяць аркуш паперы і выразаць з яго невялікі квадрат. Цудоўна. І яшчэ адзін, толькі з паперы іншага колеру. Цяпер трэба абодва квадраты скласці гармонікам па дыяганалі. Вось так? Выдатна! Дзве палоскі. А зараз увага. Возьмем ніткі і прымацуем палоскі адна да адной. Кася, глядзі. Ух ты! Які прыгожы матылёк! А можна яго мне? Калі ласка. Так, так. О, ну як? Прыгажунь. Здорово! Дякую вам, вялікі. Лесік, Аня, а давайте зробім много таких матылёў, каб яны увесь наш пакойчык упрыгожылі. Гэта ж лёгка. Добра, толькі і ты да нас далучайся. Вось табе паперы і ножніцы. Сябры, і вы паспрабуйце. Гэта не складана. Будзем рабіць і мультик адным вочкам глядзець. Ага. Глядзіце, сябры, якая ў нас прыгажосць. У нашым пакойчыку сапраўдная вясна. А я вось толькі што бачу акно сапраўдных матылёў на вуліцы. Праўда? Мусіць, яны нашых убачылі і вырашылі да іх далучыцца. А вось гэта цудоўненька. Чакайце. Куды гэта яна? Не ведаю. Всё, пабеглі хутчэй матылькоў лавіць. Кася, а табе іх не шкада? Ты ж іх напалохаеш, такая вялікая і з сачком.
І правда, що гэта я? Тады пабеглі просто на іх любавацца і радавацца вясні. Ага, да пабачэння, сябры. Убачымся зранку у нашым дабраранку. Ну всё, пабеглі. Пабеглі, хутчэй.